Сябры! І вас вітае Аляксей Зямко. І Наталля Салканогава. І мы з вамі танцуем, як заўсёды, па-даўнейшаму. І сёння будзем танцаваць танец Коробочка. «Коробочка». Ну што ж, пара пачынаць. Пачнём. Итак, перад тым, як пачаць танцаваць, трэба прыняць знешняе становішча. Дзяўчына кладзе правую руку сабе на талію, А хлопец правую руку на талію дзяўчыне. Свабодныя рукі злучаем наперадзе. Танец пачынаем з полечных крокаў. Наперад, назад. З левай нагі хлопец і дзяўчына. Раз, два, тры, раз, два, тры. Далей крочым назад. Тры крокі. З левай нагі, а затым на чацвёрты крок прыстаўляем правую нагу. Пачнём. Паспрабуем. Пачнём. Раз, два, тры. Прыставілі. Далей крочым наперад. Два крокі полечным шагам. І затым хлопец левай рукой паварочвае дзяўчыну вакол сябе. Паспрабуем. Пад рукой. Паспрабуем. Раз, два, тры. Раз, два, тры. Паварот. Ну, усё вельмі проста. Гэты танец танцуецца па кругу і вельмі шмат пар. Таму танцуецца зусім шчыльна і цесна. А далей партнёры апускаюць рукі, разлучаюць іх і ідуць у правы бок. Дзяўчына ў свой правы бок, хлопец у свой правы бок. Ідзем тры шагі. І раз, два, тры. Паставілі нагу. Паварочваемся назад. Раз, два, тры. Прыставілі. Цяпер круцімся вакол сябе спінамі. Раз, два, тры, чатыры, пяць, шэсць, сем, восем. Ну вось і ўвесь танец. Так. А зараз паспрабуем гэта ўсё станцаваць яшчэ разок і пад музыку. Паспрабуем. Мы гатовы. І яшчэ разок. Паважаныя сябры, дзякуй, што вы заўсёды з намі, што вы вывучыце гэты танец, і мы спадзяёмся, што некалі мы яго станцуем разам з намі. А я нагадаю, што ў мяне ў гасцях Аляксей Дзямко. І Наталля Салканогава.